Прывітанне, даражэнькія. Сёння я вам раскажу пра чарговага свайго калегу-блогера. І ведаеце, як па мне, так з нас самага-самага незвычайнага. Пра каго? Сустракайце. Як твар-твар, а в жыцці? Ягор. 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 Ягор в некаторым родзе больш цікавы нават, чым мы ўсе, тым, што, от ты думаеш чым? А тым, што ты, оказывается-то, живешь не в Беларуси? Так, не в Беларуси. А где конкретно? Ну, я живу в Москве уже 7 год. О. Так атрымалось, что все мои бацькі 7 год тому пераехалі. І мне было неяк... Ну, адкажу шчыра, я нічога не рабіў у Беларусі адзін. Ну, я на той момант жыў не в абласным горадзе, не буду пакуль раскрываць у якім. Ну, не так важно, в якой области, можешь сказать? Это так у Магілёўскай воласці. І там я крыху пачаў падгніваць. Просто абыдлівацца ад таго, што не было працы. Я на той час быў на першым курсе ВНУ свайго. Ён мне даваўся вельмі лёгка, і я просто нічога не рабіў. Я мог не чытаць падручнікі, там, напрыклад, не чытаючы падручнікі, я прайшоў первую сесію на добрыя адзнакі, і я зразумеў, што можна нічога не рабіць, і мне пакуль ведаў хопіць. І пачаў так падгніваць, мае бацькі гэта заўважылі, і калі шчыра сказаць, крыху мяне выцягнулі. Казалі, ідзі на завочнае, і выцягнулі мяне такія, пераходзь на завочную адукацыю і прыязджай да нас. У нас ёсць месца, дзе пажыць першы час, а потым... І гэта мне было 17 год яшчэ тады. А зараз табе сколькі? 25 уже. Ага. І я чакаў, гэта было летам, і я чакаў, калі мне будзе 18, каб пайсці на добрую працу. Я там перабіваўся на мелкіх працах, а потым з'ехаў. І это ты яшчэ до 18 где-то падпрацоўваў? У Москве уже так падпрацоўваў. Трэба было падпрацоўваць. Просто гэта уже само по сабе для цяперашняга часу не зусім звычайна. Не, я працаваў з 14 год. То есть я калі ў школе быў, я ўжо працаваў. І што, напрыклад, рабіў? Я гандляваў. Я быў прадаўніком. Я на полставкі пасля школы я быў само по сабе цікава. І тады ўзнікае просто зусім цалкам лагічнае пытанне. От ты жывеш в России, прытым ты стаў рабіць блог па-беларуску. Чаму? Гэта ланцуг событий, якія неяк так адзін за адным пайшоў. Нікому пакуль не распавядаў, ты будзеш першы, каму я распавяду. Гэта не тое, што я нікому не распавядаў аб гэтым, я просто аб гэтым ніколі так глыбока не задумаўся, каб знайсці карані. І карані вось дзе. Цікава, я недзе гады 3 таму прыехаў у Стамбул, і гэта было маё першае вандраванне, якое я сам планаваў і сам набыў, сам забраніраваў сабе квіткі, сам забраніраваў сабе гасцініцу. І гэта было ўсё па-ангельску, у меня ангельская крыху есть, і я там уводзіў сваё імя з пашпарту па-ангельску, потому што каб яны параўналі пашпарт, яно на беларускай. І калі я прыехаў, мяне турак назваў Ягор. Не Егор па-расейску, а Ягор. З беларускай... Таму што я ўвёў беларускае імя, якое па-лацінску. Ён правільна сказаў? Ён правільна сказаў. Капец. І ён даже, я не ведаю чаму, но ён даже, яго было не выбухнае, Ягор, а не Ягор. Афрыкатыўнае. Так. І я такі, першы раз у жыцці пачуў сваё беларускае імя ад кагосьці. І тебе это зацепіла? Не, я далей зразумеў, што ланцуг маіх думак быў такі. Я далей зразумеў, што я і далей буду абавязкова мадэраваць, і па працы я буду ездзіць у Еўропу, і мне заўсёды прыйдзецца карыстацца сваім беларускім імём, таму што яно ў паспарце такое. Там же перакладзена на па-ангельску, на лацінкі толькі беларускае імя, не расейскае. І я такі, каб зручней было рэгацца на сайтах, пераклаў свой Facebook. Там імя змяніў на беларускае, но на лацінцы. Таму што для вандраванняў. Лепей... Зразумеў. Зручней просто. Ага, і дарэчы... І я такі, калі я карыстаюсь сваім імём беларускім, мабыць, у гэтым есть нейкі... Сэнс. Да, гэта сэнс у гэтым, мабыць, карані гэта не...
не тое, што тебе перашкаджае, а тое, што тебе зручна, тое, што чым лягчэй. Потым я ўзгадаў у галаве, што калі я у дзяцінстве быў у Італіі, я размаўляў з чэхамі, вось так, нешта разумела. Дарэчы, чэхі насокі разумеюць па-беларуску. Ну, мне заўсёды цікава было. Адсоткаў 40 мы разумелі адзін аднаго. Нават чэхі. Ну, адсоткаў 40 є. Па-расейску ўвогуле нічога, а так адсоткаў 40. Яны, мабыць, і за славакаў, у якіх падобная мова на нашу. Ну, бо я перабіў далей. Я ўзгадаў гэта, і такі, ну, типа, у меня здарыўся, як яго называю, кліч крові, і я прыехаў да Беларусі ўжо праз год рабіць сабе шэнген у Латвію. Так... І, карацей, я прыехаў сюды і пабачыў Сімбалбай проста рэкламу. Прыехаў да іх, пабачыў вышыванку, вось гэту набыў. Прыязджаю ў свой родны горад, проста чакаць, калі візу дадуць. І мяне там запытвае сябар. Мой сябар кажа, чаму ты ў вышыванцы ганяеш, а па-беларуску не размаўляеш? Я такі, ну, мне няма з кім. І ён такі, ну, давай са мной размаўляць. І мы увесь дзень пачалі размаўляць з ім па-беларуску, а потым мы ўвечары сутыкнуліся з двумя праблемамі. Першае, што няма лаянкі на беларускай, мы ее не ведалі і не змаглі знайсці адразу. А па-другое, няма контенту Ютубу. Мы яго таксама не знайшлі, каб пашырыць слоўнікавы запас, таму што мы контент у асноўным з Ютубу патрабляем. І мы такі, ну, ёсць два пытання, трэба іх два вырашаць. І ў той же момант мы зрабілі падкаст «Брудныя словы», дадалі сяброў у суполку ў Тэлеграме, закінулі першы падкаст і так патэсцілі гіпотэзу, потым у ВК пайшлі, там падкаст апублікавалі. І такі вырашылі два пытання. Па лаянцы, адчыню тебе такі яшчэ адзін сакрэт. Давай. Ёсць зараз ва ў інтэрнэце два словы лаянкі, якім усе карыстаюцца зараз, хто... І яны нашы. Мы іх прыдумалі. А, вон нават беларускі YouTube. Я не адкажу, што гэта за словы. Блин, а я... Есть некалькі слоў, якім зараз карыстаюцца усе маладзёны ў Ютубе. Ну, хаця б адно можаш? Не два, хай адно. Окей, шлыхацца выдумалі мы. Такога слова не існуе. Ну, вось, типа... Малайцы. Я не ведаю, як гэта атрымалось, но яно неяк распаўсюдзілась само сабой. Мы просто... Гучыць файна там. Гучыць файна. І мы просто, ну, шукалі эти слова, ну, типа, ёсць па-беларускі «я псціся». Яно, ну, не гучыць по-руску. Так... А, это по-руску з беларускім акцэнтам. Так. І можна так і па-беларуску казаць, але гэта, ну, русізм такі. І нам было незручна, і мы такі, ну, давайте... Я не памятаю, як гэта атрымалось, мы недзе атрылі слова «шлых» і вось так пераабразавалі яго. Шыкоўна, я скажу. Так, і атрымалось слова «шлыхацца», мы яго пачалі карыстаць, і зараз, ну, ёсць у Тэлеграме стыкеры з гэтым словам, ёсць шмат усяго з гэтым. Вот так вот. Ну, бачыш, з аднаго боку віншую, а з другого боку вельмі прыемна. Так. І дзякуй, што адказала. І вот ёсць яшчэ два словы, якія ходзяць па інтэрнэту, якога нашага вырабу. Ну, будзе сакрэт, я так зразумеў. Ну, я думаю, мовазнаўцам яго лёгка раскусіць гэтыя словы, таму што іх нельга знайсці ў слоўніках. Зразумеў, прикольна. Ну, і... Я распавёў, як я прыйшоў да гэтага ўсяго. Вот бачыш, як цікава, у цябе... В адрозненне ад многіх з нас, у цябе фактычна як зоў крыві, што ли, здарыўся? Ну, не тое, што зоў крыві, я яго так называю, што гэта зоў крыві. Да не, оно реально так выглядае. Выглядае так, але насамрэч гэта просто, ну, ланцужок думак. То есть я просто... У мяне няма такой, мабыць, і-за мае працы асабістай, таму што я ніколі не працаваў, ну, не шмат часу я працаваў на працах. У асноўным я працаваў на працах, дзе нету вертыкалі ўлады, і там есть горызанталь, і няма ніякай. Увогуле. Я заўсёды, я гады 4 працаваў, там, дзе я магу дырэктара паслаць на гэк і сказаць, таму што ты не правы. Поэтому пайшоў адсюль, выйшаў за дзвер, прапердзеўся, вяртаешься сюды, скончваеш араць, і мы з табой абмяркоўваем. О, а тут я пераб'ю, пачакай, просто тут ты зачепіў яшчэ важны для мяне момант, бо я сам на працы шмат змагаюсь за свае правы. І у нас... Это не змаганне, гэта абавязак. У нас гэта абавязак. Тут крыху другое. У нас лічыцца, што калі пачнуць кожны сваё слова работнік гаварыць, это будзе капец. Так вот, мне цікава, это як-то кепска на працу кампаніі ўплывае? Адкажу, нельзя казаць за ўсе кампаніі. На працы, дзе ёсць творчасць, такая прям моцная творчасць, где карысць меряецца узроўнем творчасці, там гэта ўплывае. Там, где карысць не меряецца узроўнем творчасці, там гэта больш дрэнна, чым добра.
Учитывая, что я распрацоўшчык, у мяне творчасць ёсць. Усе кажуць матэматыка, не, там творчасць. Там падыход трэба выдумляць, і калі б на мяне там, ну, гамонілі, і калі б мяне не слухалі, тады прадукт быў кепскі. Вот так. Вось так. Гэта шчыра. Ну, так шчыра, так і правильно. Это же цікава. І такі падыход узгадаваў во мне такое зносінне. У нас на працы ёсць 3 правілы. Не ссы, шлыхайся сам і не выгаквайся. Гэта не ссы, гэта калі перед табой стаіць цяжкая задача, і тебе здаецца, што ты не можаш яе зрабіць. Памятай першае правіла, не ссы. Другое, калі ты ўсё ж такі не можаш зрабіць сваю задачу, ты падышоў да ўсіх і ўсіх запытаў, і ніхто не смог тебе дапамагчы, памятай, ты адказны за гэту задачу, і ты павінен яе зрабіць, якім бы чынам ты яе не рабіў. Таму шлыхайся сам. А трэцяе правіла, мы упэўнены, што ты зробіш сваю невыконвальную задачу, і калі ты яе зробіш, і ты захочаш усяму свету распавесці, які ты малайца, памятай трэцяе правіла, не выгаквайся. Сядзі ціхенька, не мешай, не перашкоджвай другім працаваць. І гэтае правіла узгадавалі ва мне такой момант, што калі мяне нешта раздражняе, і я магу гэта адрамантаваць хутка, для мяне хутка гэта паўгадзіны. Ух ты ё! Это не хутка, это сверххутка. Калі я магу нешта зрабіць лепей за паўгадзіны, гэта трэба рабіць адразу, проста вось моментальна. Гэта правіла маёй працы. Калі за паўгадзіны ты можаш гэта выправіць, ты гэта выправляеш. Не можаш выправіць, ты заносіш сябе ў нататнік і шукаеш дату, калі ты это выправляеш. І з мовай і кантэнтам і атрымалася роўна так ж. Зрабіць падкаст гэта паўгадзіны. Гэта паклаў тэлефон, бярэш сябра, замаўляеш на мове, як атрымліваецца. Усё. Ну, зразумеў, цікава. Ну, і такое яшчэ ўзнікае з этого ўсяго пытання. Сыходзячы з таго, што ты перайшоў у Беларусі, але на мову жывеш в Расіі, ты наогул карыстаешся, акрамя блога і от акрамя нас, дзе-небудзь мовай ці не? На працы я магу лаяцца па-беларуску. Карацей, я размаўляю у Расіі я размаўляю па-расейску. Але мои сябры не проці таго, што я магу размаўляць па-беларуску, мяне разумеюць. Давай так. Я размаўляю на працы з украінцам па-беларуску, з украінцам. Ён са мной па-украінску, я з ім па-беларуску. І цалкам, мабыць, разумееце адзін аднаго. Адзін аднаго цалкам разумеем. Потым. Чакай. Карацей, ёсць яшчэ адзін чалавек, які разумее, з ім я таксама магу нейкі навіны, калі ў Беларусі навіны, я іх чытаю па-беларуску, я магу яе распавесці па-беларуску, яна мяне разумее, але я адказваю па-расейску. Гэта няма ніякага, такога. Да, нічога. Гэта моя сяброўка, яна з Масквы, яна мяне проста разумее. Тыя, хто не разумее, яны, нічога не кажуць, не зразумеў. Калі б яны лічуць, што калі б я жадаў, чтобы яны мяне паразумелі, я бы ім адказаў на мове, якой яны разумеюць. Зразумеў. Альбо ангельска, альбо... Адным словам... А і на мове. Я размаўляю на мове з сябрамі там, я размаўляю амаль праз дзень з Мікітам, таму што у нас творчы гурт «Твар-твар», стрымлер, вуш на патэльні. Гэта яго зрабіў творчы гурт я і Мікіта, але зараз там ужо людзёў амаль за 6. Ну, файна, развіццё. Ёсць у нас Ірына, якая робіць мемы на вужай на патэльні. Ёсць яшчэ адзіна дзяўчына, яна у нас рэдактар, але яна не давала дазволу мне казаць яе імя, так што проста узгадаю. Я яе не спытваў, але і дазволу мне няма. Не, як няма, то лепей не трэба, это натуральна. Так, вось. І вось з Мікітам я размаўляю, на вечорках я размаўляю. На стрымах давай скажем так. На стрымах я размаўляю. Давай скажем так, у працэнтных соадносінах сколькі прыкладна па-беларуску твоих? За тыдзень, калі стрымаў не шмат, 30 на 70%, калі стрымаў шмат, можа быць і 60 на 40%. Калі у меня вечары пустыя, але гэта не заўсёды бывае, у меня альбо спортзал, альбо ангельская мова, то я стрымаў болей. Адным словам, як бы там ни было, кожны дзень і не так мала. Нават жывучы не ў Беларусі. Так, а хто мне перашкаджае? Я з раніцы слухаю, напрыклад, Еўрарадыё, потым я магу паслухаць вячорку, калі ён выйдзе на падкастах Свабоды. Я чытаю кнігі па-беларуску, я прывез адсюль у Маскву шмат кніг на беларускай мове. А ради цікавасці? Мовы шмат. Бачыш, это, трэба сказаць, уражвае. Не ведаю чаму. Таму што ты даўно не жывеш у Беларусі, не ведаеш многа, як у нас
люди нават тут живучи не карыстаюцца зусім і упарта доказваюць, не буду называць імён, што не бачаць в этом сэнса. А для мяне сэнс, гэта аддзельнае пытанне, сэнс гэтага ўсяго. Сэнс гэтага ўсяго для мяне, ведаеш, я у сваёй галаве неяк вырашыў, што... Ну што, як? Спадабалася? Вельмі цікавы чалавек, на жаль, вырубіўся акумулятар, і я не змог яму задаць некаторыя вельмі цікавыя пытанні. Напрыклад, чаму ён, жывучы за межамі Беларусі ўжо 7 год, не змяніў грамадзянства, не змяніў пашпарт на пашпарт той краіны, в якой жыве. Але хто ведае, дасць Бог, мы яшчэ з ім асабіста сустрэнемся. Тым больш, як аказалася, чалавек даволі лёгкі на пад'ём. Спадабалася, даражэнькія? Ставьте подобайку, глядите мои минулые видео, подписывайтесь на мой канал, на звоночек не забывайте тиснуть. И особистая моя просьба, пишите комменты. Мне подобаецца, что апошнім часам комментов стало больше. Я бачу, як успрымаюць то, что я раблю, что мне вельмі прыемна. Таму комменты обовязково не забывайте. І да пападжэння, даражэнькія!